Калі пераступіць парог гродзенскай выставачнай залы, апынаешся сярод маляўнічых краявідаў і строгай архітэктуры польскага падляшша. У Гродна з 18 верасня праходзіць выстаўка графікі і фатаграфій, дзе паказана жыццё суседняга рэгіёну. Адна частка экспазіцыі – гэта выкананая тушу і пяром малюнкі аднаго з вядомых графікаў падляшша Уладзіслава Петрука. Сам аўтар – наш зямляк. Ён нарадзіўся пад Брэстам, але ўсё жыццё пражыў у Польшы. Ён мае найбуйнейшую калекцыю мастацкай дакументацыі рэгіёну, якая налічвае амаль 7 тысяч малюнкаў. У Гродна ён прывёз 40 сваіх прац. Аўтара натхняюць краявіды знікаючай драўлянай архітэктуры і дух шматкультурнасці падляшша. Уладзіслаў Петрук расказаў, што плануе стварыць кнігу малюнкаў, поўнасцю прысвечаную праваслаўным храмам, якія знаходзяцца ў Польшы. Ёсць на выстаўке і вельмі асабістыя працы аўтара, напрыклад, партрэт маці, якая была беларускай, і малюнак калодзежа, каля якога Уладзіслаў гуляў у дзяцінстве. Свае творы ён успрымае як дакумент, толькі зроблены ў мастацкай тэхніцы. Рисунок – это только одна из этих моих работ, которые я… Оно все-таки, можно сказать, один в Польше, который живе с рисунка. Это уже 7 тысяч рисунков сделал я. А можно сказать, что сделал такой архив, такую древянную архитектуру в деревне, которой уже у нас нет. Уничтожили уже. Дзіўныя працы Уладзіслава Петрука суседнічаюць з фотаздымкамі, якія сталі лепшымі па выніках конкурсу «Падляшша ў аб'ектыве». Ён вось ужо 10 гадоў арганізуецца музеем і цэнтрам беларускай культуры ў Гайнаўцы. На працягу існавання конкурсу арганізатары сабралі багаты фотаматэрыял аб рэгіёне, яго асабістыя архітэктуры, прыродзе і шматнацыянальнасці, усяго каля 1500 работ. Больш за 40 прац мы можам убачыць вельмі прыгожых, цудоўна надрукаваных. Гэта вынік работы мастакоў за 14 год. Тут мы можам убачыць і цудоўныя краявіды, тут мы можам убачыць архітэктуру падляшча, драўляную архітэктуру. І, канешне, ж быт людзей, якія жывуць на гэтай цудоўнай зямлі. Белавежская і Кнышынская пушчы, разлівы рэк Бебжы і Нарвы, прыгожая драўляная архітэктура. Менавіта гэтыя вобразы дамінуюць на фотаздымках. Увогуле, галоўная ідэя выстаўкі, дзе сустрэліся графічная дакументалістыка і фатаграфія адна. Гэта паказаць, што ў гродзенскага рэгіёну і падляшша падобная гісторыя і культура. На некалькі хвілін апынуцца ў Польшы можна, калі зайці ў гродзенскую выставачную залу да 6 кастрычніка. Юлія Касіла, Сергей Печарыца, навіны Гродна+.